Каардынацыйная рада — гэта калектыўны прадстаўнічы орган дэмакратычнай часткі беларускага грамадства, створаны ў адказ на палітычны крызіс 2020 года. Рада паўстала 14 жніўня, праз 5 дзён пасля прэзідэнцкіх выбараў, з мэтаю мірнага трансферу ўлады і аднаўлення законнасці. У першым статуце з'явіліся і іншыя мэты: пераадоленне палітычнага крызісу, дасягнення згоды ў грамадстве і ўстанаўлення дэмакратыі. Сябры прэзідыуму першага складу каардынацыйнай рады былі затрыманыя або праз пагрозу затрымання былі вымушаныя з'ехаць за мяжу. У 2022 годзе КР перазапусцілі ў эміграцыі. Выбары другога складу не былі ўсеагульныя, праходзілі паводле складанай схемы. Узяць удзел у выбарах трэцяга склікання здолелі ўсе ахвочыя. Галоўным дасягненнем каардынацыйнай рады на гэты час спікер трэцяга склікання Арцём Брухан лічыць юрыдычную фіксацыю адказнасці рэжыму Лукашэнкі за акт агрэсіі супраць Украіны. Адпаведную праўку ўнеслі ў рэзалюцыю Парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Іншыя дасягненні рады, паводле Брухана, таксама засяроджаныя на міжнароднай працы. Гэта і сёлетні ўдзел у Парламенцкай асамблеі АБСЕ і люксембургскія рашэнні з 2024 года, якія паспрыялі легалізацыі беларусаў у розных краінах, і выдача больш як 100 гуманітарных візаў ды іншае. Пры гэтым радзе так і не ўдалося дасягнуць сваіх першасных мэтаў: пераадолець палітычны крызіс у Беларусі, забяспечыць згоду ў грамадстве, аднавіць законнасць і забяспечыць мірны трансфер улады. Каардынацыйная рада працягвае дзейнасць у выгнанні. Арцём Брухан нагадвае, што Сейм Польшчы прызнаў КР легітымным прадстаўнічым парламентам Беларусі на эміграцыі, а Еўрапарламент прызнаў раду прадстаўніком дэмакратычнай часткі беларускага грамадства. Ужо 11-17 траўня маюць адбыцца выбары чацвёртага складу беларускага протапарламенту ў выгнанні. На 80 мандатаў прэтэндуюць 174 асобы з 9 спісаў. З іхнымі праграмамі можна азнаёміцца на сайце трысланы.ком. Галасаванне пройдзе ў онлайн-фармаце. Узяць удзел здолеюць усе паўнагадовыя грамадзяне Беларусі, незалежна ад месца перабывання. І, спадарства, сённяшнія госці — гэта, вітайце, Геннадзь Манько, спіс нумар 4, рух «Воля». Добрый вечар. Лізавета Пракопчык, спіс нумар 6, «Наступ». Вітаю. Вітаю. А таксама з намі на відэасувязі сёння Сяргей Макар, спіс нумар 7, «Закон і правапарадак». Добрый вечар. Добра. Добрый вечер всем. Таксама, спадарства, падчас нашага эфіру адкрыта онлайн-галасаванне. Мы пытаемся не пра ваш выбар і не пра падтрымку, а пра ўражанне ад сённяшняй размовы. Чый выступ найбольш пераканаўчы? Калі ласка, дарагія гледачы, галасуйце цягам нашага эфіру. Ну, адпаведна, і пытанне наша: чый выступ найбольш пераканаўчы? А пачнем мы таксама з прэзентацыі спісаў. Нагадаю, што мае пытанні, а таксама адказы будуць ісці ў парадку нумароў выбарчых спісаў, то бок 4, 6, 7. Так, як вы атрымалі пры лёсаванні. Прашу прытрымлівацца гэтага парадку, а таксама адведзенага часу на пытанні. Гэта будзе зразумела па гукавым сігнале, які мы будзем чуць, што час ваш заканчваецца, і такім чынам будзем захоўваць роўныя умовы. Пачнем з прэзентацыі выбарчых спісаў. Гледачам насамрэч важна зразумець, чаму вы ідзеце на гэтыя выбары і якія задачы перад сабой ставіце. У кожнага з вас на прэзентацыю будзе 2 хвіліны, каб сфармуляваць сваю пазіцыю, і, так як узгадвала, апошнія секунды будуць адлічаны гукавым сігналам. Калі ласка, першы зварот да выбарнікаў. Геннадзь Манько, спіс нумар 4, рух «Воля», вашыя 2 хвіліны. Дякую, приветствую всех. Геннадий Манько, рух «Воля», спис номер 4. Я хочу начать с того, что само название «Рух Воля», оно закладывает в себе семантическое понятие, что такое рух «Воля» на самом деле, почему он и что, какие цели перед собой ставит. Рух – это вообще движение, это динамика, а воля – это не просто воля, свобода и независимость, это гораздо большее понятие, это, скажем так, воля к победе, это такой стержень, который дает возможность бороться и не сдаваться и достигать своих целей. Поэтому наш рух «Воля» для себя ставит конкретные цели. И мы считаем, что мы являемся тем органом, для которого главное действие. Чтобы понимать, кто мы такие, что мы представляем, почему мы идем, надо понять главное, что для нас важно очень то, что говорил наш белорусский классик, что людьми зваться и не быть скотом в первую чаргу, да, скажем так. И второе, для нас очень важно, главное быть, а не казаться. Нам не нужны внешние атрибуты вообще и красивые картинки, которые не соответствуют реальности. Значит, из кого мы состоим? Кто эти люди? У нас на сегодняшний день сложился очень широкий диапазон людей, которые представляют разные направления, разные движения и объединяет достаточно разных людей, но объединенных одной целью. Одна цель – это освобождение Беларуси, свободная независимая Беларусь, белорусская Беларусь, ну, независимо от того, что я сейчас говорю на русской мове, 100% нашего коллектива размаўляе на белорусской мове. Вот, поэтому для нас очень важно, чтобы Беларусь оставалась белорусской, освободить ее от вот этого режима, который захватил Беларусь и удерживает ее незаконно, плюс вот это влияние, под которым находится, это режим Путина, который влияет и направляет, скажем, деятельность Лукашенко во многом. Самое главное, кто наши люди. Наши люди настолько разные. Среди нас есть люди, которые от простых предпринимателей выросли до предпринимателей, которые управляли процессами, где составляли трудовые коллективы сотни людей, имели несколько фабрик. У нас есть среди нас люди, которые уже сейчас в изгнании смогли построить школы. Ну, Геннадзь, гэта насамрэч ужо скончыліся ваши дзве Да, хвіліны. да, не была ж звука, чтобы. Не ведаю, з якой прычыны, магчыма, не было чуваць, але спадзяюся, што цягам эфіра выправіцца гэты момант і ўсё ж такі Добра, давайте. будзе чуваць гэты сігнал. Тым не менш, людзьмі звацца, кажа Геннадзь Манько, прадстаўнік спісу нумар 4 «Рух Воля». Мы перадаем слова Лізавета Пракопчык, спіс нумар 6 «Наступ». Спадарня Лізавета, калі ласка, чаму вы балатуецеся у выбары у каардынацыйную раду і якія задачы ставіце перад сабой? Добрый день, Геннадий, добрый день, Добрый. Андрей. Галоўная мэта, чаму я удзельнічаю агулам у дэмакратычным руху і чаму «Наступ» удзельнічае ў дэмакратычным руху, гэта набліжэнне зменаў. І зменаў, канешне, пажадана пазітыўных і пажадана, каб гэтыя змены былі дасягнутыя ўсё ж такі праз дзеянне, а не праз простае чаканне і праз нейкія здарэнні. І гэтая мэта нас трымае разам, гэтая мэта трымае нас у гэтым руху. Праграма «Наступу» і галоўнае, на чым яна будуецца, гэта прытрымка ідэі рэальнай палітыкі, не палітыкі нейкіх громкіх заяваў і не палітыкі дзеля палітыкі. Мы лічым, што КР моцна ўплывае на сённяшні стан дэмакратычнага руху, на сённяшні стан беларусаў агулам як у выгнанні, так і у Беларусі. Для этого ёсць просты прыклад. Ёсць прыклад дзейнасці «Наступу», які як бы агулам 8 чалавек змагаліся з усёй польскай бюракратыяй, з усім польскім бюракратычным апаратам за тое, каб палепшыць жыццё беларусаў падчас змены заканадаўства аб іншаземцах. Ёсць прыклад уплыву фракцыі «Беларусы», якія знайшлі спосаб прасцей рабіць, напрыклад, запрашэнні для беларусаў у Польшчу ад імя тых беларусаў, якія тут маюць статус, напрыклад, міжнароднай аховы альбо уходцы. Ёсць і ўплыў астатніх фракцый, напрыклад, кааліцыі большасці, кааліцыі Латушкі «Рух за свабоду», блока «Воля», «Еўрапейскага выбара». Як бы я да яго не ставілася, так я лічу, што ён хутчэй у горшы бок уплывае, але гэта ўплыў, і ён уплывае значна на ўсіх беларусаў. Я думаю, што цягам сённяшніх адказаў на пытанні мы шмат яшчэ даведаемся, чаму трэба галасаваць агулам на выбарах у каардынацыйную раду і чаму мае сэнс галасаваць толькі за «Наступ». Так, дзякуй, што уклаліся ў 2 хвіліны. Дзеянні, а не чаканні, кажа Лізавета Пракопчык. А мы пераходзім да наступнага нашага госця: Сяргей Макар, спіс нумар 7, «Закон і правапарадак». Спадар Сяргей, цяпер вашыя 2 хвіліны, каб сфармуляваць сваю пазіцыю, чаму балатуецеся і якія задачы ставіце перад сабой. Добрый день всем еще раз. Сергей Макар, список номер 7, «Закон и правопорядок». Наш фундамент – честь, справедливость, республика. Мы офицеры и гражданские активисты, верные присяге народу Беларуси, а не режиму, насильственно удерживающему власть. Мы объединились, чтобы вернуть в нашу страну закон, достоинство и безопасность. Главная цель – это возвращение правового государства. В этом, кстати, наши дают. Наш приоритет – ликвидация последствий насильственного захвата власти путем очередной фальсификации выборов 2020 года и восстановления суверенитета Беларуси. То есть это как бы всем понятно, и все за это борются и переживают. Демонтаж диктатуры, защита суверенитета от гибридной аннексии РФ, о чем сказал мой собеседник, между прочим. Региональная солидарность, поддержка Украины в ее стремлении к миру и сохранению территориальной целостности. Правосудие и справедливость. Мы не ищем мести, мы требуем справедливости. Международный трибунал, неотвратимость наказания, люстрация и очищение, реабилитация и компенсация. Реформа силового блока, от карателей к защитникам. Мы знаем, как устроена система, и знаем, как ее исправить. Деполитизация, гражданский контроль, прозрачный бюджет, сервис, а не насилие, трансформация МВД, государственное устройство, власть под контролем. Мы выступаем за системные изменения, исключающие появление нового диктатора. Это очень важно, кстати. Парламентская республика, сменяемость и подотчетность лидера, прозрачная оппозиция, реформа Координационного совета. Безопасность и солидарность сегодня. Мы действуем сейчас и не дожидаемся часа X. Защита диаспоры, безопасность белорусов в эмиграции, план «Перамога», модернизация и резерв. Спадар Сяргей, дзякуем, на гэтым выйшаў час. Дзякуем за прэзентацыю таксама вашага спісу. Вось, спадарства, мы пачулі ад прадстаўнікоў трох спісаў, якія сёння ў нас у студыі, праграмныя заявы. А я прапаную цяпер ад ідэяў і планаў, якія мы пачулі, перайсці да практыкі. Што значыць практыка? Гэта ўплыў, натуральна, на жыццё звычайных беларусаў. Праз Каардынацыйную раду тут і цяпер што можна зрабіць? На адказ у вас таксама будзе 2 хвіліны, і маё першае пытанне да спадара Геннадзя Манько, гэта спіс нумар 4, нагадаю, «Рух Воля». Спадар Геннадзь, задачай нумар адзін у цяперашняй праграме, зрэшты, як і ў 2024 годзе, вы называеце стварэнне беларускай вызвольнай арміі з мэтай дэакупацыя Беларусі. Растлумачце, калі ласка, як менавіта праца ў Каардынацыйнай радзе дапамагае набліжаць гэтую мэту і як гэта ўплывае на жыццё звычайных беларусаў тут і цяпер. Ці можна гэтым зацікавіць? Калі ласка, 2 хвіліны. Так, добра запытанне. Глядзіце, я вам не сказал самое главное, что наш основной костяк — это составляют как раз бывшие или действующие бойцы полка Кастуся Калиновского, те люди, которые еще начиная с 2014 года сделали для себя выбор, и те, которые организовали первую тактическую роту «Беларусь», те, которые на сегодняшний день служат и борются за нашу и вашу свободу с российской навалой в Украине. Поэтому мы основной для себя задачей ставим вот этот вопрос. Почему Координационная рада? Координационная рада – это та площадка, которая на сегодняшний день, с учетом ее признания в определенных структурах европейских или там Сейме Польши, дает возможность донести нашу информацию. На сегодняшний день сложилась такая ситуация в Евросоюзе в связи с происходящим в мире, что при социологических исследованиях, которые произошли там в 2024-2025 году в Германии и в других странах Евросоюза, у них возникло большой очень провал по тем людям, которые готовы с оружием в руках защищать на момент агрессии свою родину. Этот процент очень разнится, поэтому на сегодняшний день очень складывается удобная, хорошая ситуация, когда белорусы, выехавшие на сегодняшний день, опять же, по данным Евростата за 25 год нас уже больше 1 125 000, плюс 25 тысяч, которые получили международную защиту. То есть среди этих людей примерно 85% у мужчин, они имеют свой опыт службы в белорусской армии, они имеют военную учетную специальность и этим самым являются очень хорошей, качественной такой базой для решения вопроса в Европе. В Европе провал с личным составом, и мы можем это использовать. Это, я говорю сейчас, для кого-то, может быть, звучит совершенно там необыкновенно, но я вам скажу так: в 2014 году, когда начались боевые действия в Украине, Украине не давали даже простые элементарные вещи, там ПЗРК, ПТРК, Стингера там и другие, ну, орудия. На сегодняшний день уже дают и Патриот, и самолеты F-15, и все это расширилось до такой степени, что ни для кого не секрет. 800 миллиардов выделила Европа на вооружение сейчас. То есть полностью идет перепланировка, и я думаю, что эта тема будет актуальна в ближайший год-два. В связи с этими событиями в мире, с Трампом, с Ираном и все прочее. Дзякуй за адказ. Пераходзім да наступнага нашага госця. Гэта Елізавета Пракопчык, спіс нумар 6, «Наступ». Галоўнай мэтай спіс «Наступ» называе вяртанне беларусам і беларускам правоў. У тым ліку права жыць у сябе ўдома і ўдзельнічаць у палітычным жыцці краіны. Як мы ведаем, гэтае права для многіх беларусаў сёння недасягальнае. Права жыць дома недасягальная для тых, хто жыве ў вымушанай эміграцыі, а ўдзел у палітычным жыцці недасягальны для тых, хто знаходзіцца ўнутры краіны. Скажыце, калі ласка, як вы праз працу ў каардынацыйнай радзе збіраецеся ўплываць на гэтую сітуацыю ўжо цяпер? Што канкрэтнага ад каардынацыйнай рады людзі могуць адчуць сёння, а не ў будучыні? Дзякуй за пытанне. Канешне, мэта вельмі амбіцыйная, мы гэта даволі шчыра прызнаем, і мы не ўпэўненыя, што мы зможам яе дасягнуць да канца гэтай кадэнцыі за 2 гады, але мы будзем дакладна прыкладаць усе намаганні. Вяртанне Беларусі беларусам і беларускам — гэта, напэўна, мэта, з якой я змагаюся з аўтарытарнай агулам структурай з 18 гадоў. Я люблю адчуваць дом, я люблю думаць пра тое, як я вернуся да Беларусі. Я думаю, што шмат якія беларусы і беларускі аб гэтым мараць. Зараз мы бачым, што праз працэсы перамоўны, якія адбываюцца з боку адміністрацыі новай Злучаных Штатаў Амерыкі, мы бачым, што хоць бы тыя людзі, якія былі ўнутры Беларусі, і тыя людзі, якія знаходзіліся у турмах, яны змаглі выйсці. Так, спачатку гэта было звязана яшчэ і з прымусовай эміграцыяй. Зараз мы бачым, што ўжо трошкі іншыя пайшлі працэсы і людзі могуць заставацца ў Беларусі, і мы спадзяемся, што праз вось такія дыпламатычныя захады, але гэта мусіць быць не проста дыпламатычныя захады нейкіх іншаземных прадстаўнікоў, гэта мусіць быць заўсёды з як мінімум улічэннем меркавання беларусаў, якія зараз змагаюцца за Беларусь. І якраз такі гэтага зараз не хапае, не хапае прызнання дэмакратычнымі сіламі адказнасці за тое, што адбываецца, і адказнасці за агулам усе дзеянні, якія адбыліся пасля 20-го года, адбываюцца проста зараз, і за тое якраз, што 5 гадоў амаль нічога не адбывалася проста ў гэтым кірунку. І я б хацела яшчэ раз паўтарыць: так, можа, зараз дэмакратычныя сілы больш працуюць на тое, каб палепшыць жыццё беларусаў у замежжы, але гэта робіцца якраз проста як частка палітычнай адказнасці за тую сітуацыю, якая склалася для тых шматлікіх беларусаў, якія пайшлі за намі ў 20-м годзе. І мы праўда хочам палепшыць умовы іх знаходжання тут, таму што вось бачым, што гэта частка нашай адказнасці. Дзякуй, амаль уклаліся ў 2 хвіліны. І маё наступнае пытанне да спадара Сяргея. Сяргей Макар, спіс нумар 7, «Закон і правапарадак». Спадар Сяргей, у праграме вашага спісу галоўнай мэтай з'яўляецца вяртанне прававой дзяржавы. Вы робіце стаўку на адказнасць за злачынствы, на інстытуты, каб Беларусь не вярнулася да новай дыктатуры. Але многія беларусы Сёння не разумеюць, якім чынам Каардынацыйная рада можа ўплываць на іх жыццё не ў тэорыі, а на практыцы. Як вы праз сваю працу ў Каардынацыйнай радзе збіраецеся зрабіць гэтыя мэты адчувальнымі для людзей ужо цяпер? Сейчас очень важно дать белорусам шанс осознать о том, что жизнь в правовом государстве гораздо лучше, нежели при диктатуре. Я думаю, все, кто сейчас находится в вынужденной эмиграции, это понимают. Соответственно, Польша, соответственно, Литва, Германия, Чехия, другие страны Европейского Союза, которые помогают и поддерживают белорусов, которые осознают белорусскую проблему, они как раз и показывают тот пример, как можно жить в демократическом обществе, правовом государстве, не опасаясь за какие-то преследования себя лично, за какие-то высказывания, за преследование семьи, родственников, за какие-то ограничения и другие воздействия, которые диктатура использует против белорусов. Почему это важно? Потому что мы, которые отдали службе по 19, по 18 лет, по 15 лет некоторые, мы понимаем, что такое закон и как важно соблюдать этот закон. И что касается Координационной рады, в частности, и почему мы так претендуем на то, чтобы Координационная рада именно занималась рассмотрением вот этого важнейшего вопроса о возвращении Беларуси в правовое русло, как правовое государство, как европейское государство, как независимое и свободное. Это очень важно. И Координационная рада, она непосредственно способствует реализации этого решения, потому что люди выбраны народом, они представляют своего избирателя, они могут представлять своего избирателя на международной арене, в других государствах. Сейчас есть хорошие контакты в Литве, Польше, в других государствах. Поэтому Координационная рада будет непосредственно позитивно влиять на то, чтобы мы добились исполнения нашей главной цели – возвращения Беларуси как правового государства на международную арену. Спасибо. Дзякуй. І цяпер мы з вами пераходзім далей. Гэта блок узаемных пытанняў. Але перад гэтым блокам я нагадаю спадарства, што в чаце нашай трансляцыі традыцыйна ёсць апытанне, а сёння мы задаем пытанне вам, чый выступ найбольш пераканаўчы. Мы маем папярэднія вынікі, але яны пакуль застануцца ў сакрэце для нашых удзельнікаў. Я заклікаю далей галасаваць, нагадваю, што гэта ананімна і бяспечна. Ну а мы працягнем наш эфір. І цяпер блок перакрыжавальных узаемных пытанняў, калі адзін адному вы зможаце задаць пытанне. На тое, каб сфармуляваць сваё пытанне, вы маеце 30 секунд, а на тое, каб адказаць, 1,5 хвіліны. Таксама будзе гукавы сігнал сведчыць пра заканчэнне часу. Таму, калі ласка, прытрымлівайцеся. І пачнем з Геннадзя Манько. Калі ласка, Геннадзь Манько, ваша пытанне да Лізаветы Пракопчык. Так, Лизавета, мы с вами являемся коллегами, оба являемся чальцами Координационной рады. Вы вице-спикер. Я вам хочу задать такой вопрос. Считаете ли вы, что режим Лукашенко и Путина работает активно очень по членам Координационного совета, во-первых? Во-вторых, как вы видите, мы можем этому противостоять? И третье, что вы для этого делаете? Ну, как бы один вопрос такой. Так, дзякую. Спасибо. Я не магу казаць за рэжым, не ведаю, Пуціна, так, мне з ФСБ, падаецца, яшчэ ніхто не пісаў, ва ўсялякім разе не казалі, што яны з ФСБ, але з КДБ відавочна так, і сябрам і сяброўкам нашай фракцыі актыўна прапануюць ці то супрацу, ці то проста паразмаўляць. Канешне ж, мы выступаем супраць супрацы, але калі мы кажам пра агулам супрацу з рэжымам Лукашэнкі, так, не са спецслужбамі, я маю на ўвазе тут ужо адміністратыўныя, так, нейкі, напрыклад, круглы стол, тут мы выступаем, канешне ж, за, і гэта, мы лічым, можа быць, напрыклад, тайнымі нейкімі перамовамі, калі гэта ідзе на карысць беларусаў і беларусак як зараз, так і ў далёкай будучыні. Як гэтаму супрацьдзейнічаць? Я думаю, што прасцей за ўсё супрацьдзейнічаць гэтаму набіраць добрых людзей у спісы, у якіх вы ўпэўнены, якія, калі гэта здарыцца, калі напішуць камусьці ці паспрабуюць завербаваць, гэтыя людзі прыйдуць да вас ці да іншага, напрыклад, да лідара спіса ці да кіраўніцтва Каардынацыйнай рады і раскажуць пра сітуацыю, а не будуць хаваць гэтага ці спрабаваць весці нейкую двайную гульню. Дзякую. Добра, дзякую. Дзякуй за адказ. Цяпер Лізавета Пракопчык, калі ласка, вашае пытанне Сяргею Макару, калі ласка. Добры дзень, Сяргей, спадзяюся, вы мяне чуеце. Мне як бы агульнае пытанне, якое будзе потым таксама і Геннадзю задана, і такое персанальнае да вашага спісу. Ці вы разумееце, што такое палітычная перадвыбарчая праграма і як так сталася, што ваша праграма, менавіта спісу «Закон і парадак», дэтэкціт каля 80-90%, што гэта было напісана праз выкарыстанне лінгвістычных мадэляў? Калі ласка, спадар Сяргей, адказ, 1,5 хвіліны у вас ёсць. Значит, эту программу написал я лично за полночи. Не знаю, что там могло не понравиться. Я ее утром подредактировал. И таким образом я старался сформировать в этой программе непосредственно те видения, которые предлагают мои коллеги из списка, и свои личные взгляды, а также свои личные вопросы, и сформировать их очень коротко, лаконично, так, чтобы это было понятно избирателю и просто для восприятия. Поэтому я абсолютно вам гарантирую 100%, что это моя работа. И за полночи, и ничего другого я вам сказать не могу по этому поводу. Вот. Дзякую. Кроме меня никто в этом не участвовал. Мне помогали потом исправить некоторые детали и расшифровать сокращения. Больше ничего. Дзякуй за адказ. Спадар Сяргей, цяпер ваша чарга. Калі ласка, вашае пытанне Геннадзю Манько. Геннадий, значит, я ознакомился с вашей программой, очень интересно. И должен сказать, что 16 пунктов из вашей программы совпадают с нашей программой в том или ином выражении. То есть в различной интерпретации, но тем не менее это так. А 16 пунктов — это, согласитесь, много. Это не один, не два и не пять. Соответственно, мой вам вопрос следующий. Как вы видите наше взаимодействие в реализации? Я бы, конечно, осветил эти пункты, но 16 — это много, и у нас нет времени, поэтому как вы видите именно наше взаимодействие в реализации вот этих вот 16 пунктов, которые они совпадают в вашей и нашей программе соответственно, пожалуйста? Ну, я считаю, это хорошо, если есть совпадение, значит, как говорится, мы такие разные, но все-таки мы вместе. Цель у нас одна, и поэтому я всегда в своих выступлениях говорил, что вот это пикирование, которое происходит внутри разных структур белорусских, нам надо вот эти копии направить совместно против одного врага с одной целью и с выполнением основных задач, это освобождение нашей Белоруссии. Как мы можем действовать? Мы готовы действовать со всеми, кто разделяет наши взгляды и у кого совпадают эти цели и, скажем так, морально-волевые качества направлены в одну сторону, на свободу Беларуси, на белорусскость, на независимость. Поэтому, если у нас есть общие моменты, я считаю, что надо учитывать опыт всех присутствующих, независимо от того, нравится нам, не нравится кто-то, там молодежи, допустим, наступ в прошлом, да, как бы есть там у многих претензии, что они молодые, но активные. Я считаю, что надо использовать все ресурсы, абсолютно со всеми, целенаправленно, общим кругом, вот на этой площадке Координационный совет работает на одну цель. Поэтому, если мы готовы, разделяем общие цели и задачи, можем друг другу быть полезными в этом направлении, я считаю, мы все должны работать только на единую цель. И это самое главное будет противостояние режиму Лукашенко, потому что его задача работать именно на разделение. Разделяй и властвуй, как говорится, никто не отменял. Поэтому давайте будем смотреть, что-то есть общее, работаем, можем друг другу быть полезными, работаем. Спасибо. Дзякуй за гэты адказ. Спадар Геннадзь, цяпер крочым далей. Вашае пытанне Сяргею Макару. Дзякую. Ну, у меня пытанне такое, что у вас все-таки такой специфическая структура получается, она в большинстве состоит из представителей силовых структур, и которые в прошлом работали, ну, в Республике Беларусь. Понятно, вы для себя сделали выбор, перешли на сторону света. У меня вопрос практический. Смотрите, вот вся эта работа, она достаточно в Координационном совете, она в большей своей части именно касается гражданского пласта и работы с международными структурами, которые и донесения до международных структур именно такой больше политической составляющей, не специальной. Поэтому у меня стоит вопрос: есть ли у вас возможность, есть ли те люди, которые могут работать разносторонне, не замыкаясь на одном там, ну, я не скажу, что просто кто-то писал протоколы, кто-то работал в ОМОНе, ну, то есть более широкий спектр, который, ну, касается именно гражданского общества. Спасибо. Хороший вопрос, Геннадий. Я отвечу просто и с практической стороны. Мы рассчитываем на то, что Координационный совет даст нам возможность реализовать все пункты нашей программы, так как мы будем не одни, а, соответственно, ваша программа, другие программы. Кстати, у нас тупо тоже, у нас совпадает четыре пункта. То есть я вам хочу сказать, что мы можем объединить усилия в исполнении и достижении своих целей. Далее, что касается работы. Мы профессионалы. Кто-то профессионал в какой-то отдельной отрасли, кто-то более профессионал в чем-то другом. У каждого из нашего списка есть высшее образование. Я думаю, это достаточная характеристика для того, чтобы ориентироваться в ситуации. Далее, как я уже сказал вам, многие из нашего списка отработали в системе по 15, 18, по 19 лет. Это говорит о том, что люди профессионалы. Это не говорит о том, что люди плохие или там хорошие. Мы давайте немножко абстрактно разговаривать. И я хочу сказать, что профессионализм, он говорит о том, что мы не согласны с диктатурой, мы не согласны с действиями диктатуры, и мы не согласны с теми решениями, которые принимала диктатура на тот момент, когда мы работали. Поэтому мы ушли и заняли сторону народа, и мы будем отстаивать эту позицию. Кроме того, что нас профессионализм, он подталкивает нас к активным действиям. Мы не можем сидеть и ждать. С 2020 года, согласитесь, прошло уже 6 лет скоро, и ничего такого результативного, по сути, мы не видим. Поэтому я вынужден здесь вот перед вами оправдываться: ветеран спецназа, капитан, профессионал, и навязывать свою точку зрения, по сути, не конкретно вам, а высказывать о том, что мне необходимо активизировать какие-то действия для того, чтобы реализовать конкретные пункты нашей программы. Для этого нужен Координационный совет, чтобы объединить усилия. Я вижу это так. Спадар Сяргей, калі ласка, цяпер ваша пытанне Лізавеце Пракопчык. Лизавета, здравствуйте. Я, как уже сказал, я изучил вашу программу. Все вопросы, которые у меня есть, наверное, я сейчас задавать не буду. Есть то, что мне понравилось, есть то, что я бы хотел подработать. Но я вот что задам вам какой вопрос. В вашей программе в каждой главе есть название и расписано то, что вы хотите, и как вы хотите, и как вы это видите. Соответственно, у вас есть глава первая, глава вторая, глава третья, четвертая, пятая, за ней шестая, седьмая, восьмая. Спадар Сяргей, скончыўся час на пытанне, ці ўжо зразумела? Я зразумела Калі ласка. пытанне, падаецца, сама. Але можа падоўжыць. Калі ласка, ўжо на адказ не змесціць. Спадзяюся, што я правільна зразумела пытанне. Потым вы мне можаце напісаць, калі не. Куды дзелася девятая глава? Вось, так сталася, што мы Именно так, да. Я не Так, менавіта, так. Так, як бы магу адказаць загадачна, магу адказаць праўду. Загадачна — тайны пратакол, але выпадкова, канешне ж, гэта просто выпадкова здарылася, гэта абдрукоўка, там мусіла быць девятая глава, а не 10-я, мы не дапісалі одну частку, абавязкова гэта выправім. Лізавета, і ваша пытанне Геннадзю. Так, дзякуй. З Геннадзём мы працавалі, як ужо Геннадзь адзначыў, таму у мяне пытанняў, канешне, было значна шмат, значна больш. Але першае пытанне такое ж: ці вы разумееце, што такое палітычная перадвыбарчая праграма, як вы гэта разумееце? А другое, ну, я хутчэй за ўсё задам, чаму у вас не атрымалася за 2 гады, амаль 2 гады ў Каардынацыйнай радзе наблізіць стварэнне Беларускай вызвольчай арміі? Стваралася міжведомственная камісія, ствараліся розныя іншыя дакументы, розныя іншыя прапановы, розныя іншыя рэзалюцыі, але ва ўсялякім разе я, як бы знаходзячыся нават унутры, не Час. заўважыла ніякіх зменаў. Так, калі ласка. Ну, я сразу с последнего начну, то, что мне как бы близко, то, что касается этой работы. Ну, комиссия, которая была межведомственная, я считаю, что воспринято было очень неправильно многими, потому что вы считали, как я вижу из вашей деятельности, что комиссия эта должна была быть в рамках Координационного совета. Эта комиссия была создана, было принято решение, в комиссию вошли представители офиса Светланы Тихановской и Объединенного переходного кабинета, плюс представители и нашей комиссии по национальной и региональной безопасности. Вопросы эти поднимаются, вопросы сложные. На самом деле это очень такая поступательная история, и мы работаем в этом направлении. Комиссия не прекратила свою работу даже после того, как, ну, я вам скажу, что было принято решение отменить то решение по созданию этой комиссии, но я вот как руководитель комиссии по национальной и региональной безопасности даже не получил к себе обращения, ну, по этому поводу. Так как я правопреемник после Клочко, ну, работа ведется и работа продолжается. Это тонкая работа на сегодняшний день, да, ну, как бы в эти 5 лет здесь прошла большая трансформация в Евросоюзе, и очень было большое сопротивление вообще всего, что касалось вооружения. То, что я пытался объяснить, даже с Украиной, с поставки ей вооружений. На сегодняшний день уже мы рассматриваем, и Евросоюз рассматривает угрозу, допустим, для такой страны, как Эстония. И я считаю, если вдруг, не дай бог, какое-то развитие произойдет, движение со стороны Российской Федерации в эту сторону, то вопрос всех войсковых направлений с нами будет очень активно развиваться. То, что случилось с Украиной. Спасибо. Дзякую яшчэ раз, што спрабавалі ўкласціся ў той час, які быў вызначаны. Такім чынам мы падыходзім да завяршэння нашай сённяшняй размовы. Што ж, магу сказаць, што ў мяне склалася ўражанне, што вы маеце больш паразумення, ніж гатовасці да спрэчак, абы гэта выйшла да лепшага. У нас сёння першы эфір сярод тых, якія ў нас яшчэ запланаваныя наперадзе, і можам падвесці вынікі нашага галасавання. У спадарства мы сёння ў гледачоў пыталіся, чый выступ найбольш пераканаўчы, і сярод тых, хто глядзеў і галасаваў, выбралі 58% Лізавету Пракопчык і спіс «Наступ», 23% прагаласавалі за Сяргея Макара і «Закон і правапарадак» і 19% за Геннадзя Манько і рух «Воля». Я дзякую яшчэ раз за гэтую размову. Нагадваю спадарству, што перад непасрэдна выбарамі, якія стартуюць 11 траўня, будуць агульныя дэбаты, дзе будуць прадстаўнікі ўсіх дзевяці спісаў. Ну а сёння нашымі гасцямі былі Геннадзь Манько, спіс нумар 4 «Рух Воля», Лізавета Пракопчык, спіс нумар 6 «Наступ», а таксама з намі на відэасувязі Сяргей Макар, спіс номер 7 «Закон і правапарадак». Дзякую, спадарства, яшчэ раз, што завіталі ў нашу студыю і правялі гэтую размову.